Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синіцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. З павагай да пераможцаў у Гомелі сёння адбыўся урачысты сход і канцэрт з нагоды Дня перамогі. Экватар пераадолены. На палетках рэгіёна засеялі амаль 140 тысяч гектараў кукурузы. Праз гуманізм да міру. Сёння адзначаецца Сусветны дзень чырвонага крыжа і чырвонага паўмесяца. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Да святкавання вялікай перамогі засталіся лічаныя гадзіны. На Гомельшыне ўрачыстыя мерапрыемствы, прысвечаныя 81-й гадавіне, пачаліся загадзя. Сёння ў абласным цэнтры адбыўся урачысты сход і святочны канцэрт. Гэтая падзея аб'яднала жыхароў рэгіёна ва ўспамінах пра гераізм і мужнасць продкаў, зноў пацвердзіўшы, памяць пра вайну мацнейшая за час. У фае абласнога грамадска-культурнага цэнтра гасцей сустракала унікальная выстава «85 гадоў подзвігу». Гэтая экспазіцыя, якая пасля абласнога цэнтра адправіцца ва ўсе раёны Гомельшчыны, распавядае пра герояў перамогі, якія абаранілі родны край коштам уласнага жыцця. Сярод экспанатаў музейныя рарытэты, информационные стенды, макеты домов с муралами портретов пераможцаў. Наша локация посвящена военным корреспондентам Гомельщины. Здесь представлены судьбы военкоров Наума Гиршина, Виталия Букатова, Натальи Баде, Илья Кожара, Николая Пахомова, Михаила Чауского. И сам наш медиацентр, он и просвещает молодое поколение, занимается развитием современного патриотического пространства, чтобы молодежь и граждане Беларуси помнили о победе и помнили о том, каким трудом она нам досталась. По традиции, концертная программа была цалкам присвечена военно-патриотичной тематице. Со сцены гучали песни, якія калісьці натхнялі бойцов на фронте, дапамагалі переживать нягоды и выстоять у суровых умовах войны. Трагедыя Алы, азарацкая зона смерти, боль дзяцей чырвонага берага. Гэтыя страшныя старонкі гісторыі Гомельшчыны назаўжды урэзаліся ў памяць беларусаў. Зала грамадска-культурнага цэнтра аб'яднала жыхароў рэгіёна розных пакаленняў. Для каждого из нас, для всей нашей родной Беларуси, нет праздника более святого, дорогого и важного, чем 9 мая. Этот день навсегда вошел в историю как символ торжества справедливости. Как набат, который ежеминутно напоминает нам о том, какой неимоверной ценой завоеван мир. Святочны сход і канцэрт сталі яркім прадвеснікам галоўнай урачыстасці. Гэта не проста даніна павагі мінуламу, але і найважнейшы урок для будучыні. У Гомелі зноў прагучалі песні перамогі, нагадваючы пра вялікі подзвіг, які назаўжды застанецца ў сэрцы кожнага беларуса. Пакуль мы памятаем, мы жывем. Напярэдадні Дня вялікай перамогі ў Гомелі прайшлі урачыстыя мітынгі. На алеі герояў усклалі вянкі і кветкі да мемарыяльнага комплексу. 44 памятныя дошкі з імёнамі вызваліцеляў Гомеля, пахаваных у брацкай магіле. У ёй астанкі 135 удзельнікаў абароны горада над Сожам, партызан і падпольшчыкаў, якія вялі непрымірымую барацьбу не на жыццё, а на смерць. Праходзяць дзесяцігоддзі, змяняюцца пакаленні, але ж доблесць і адвага загінуўшых воінаў не забываецца. За гонар и славу айчины яны отдали самое каштоўнае – свое жыцці. Это святой для нас день, для города Гомеля. Мы вместе с нашей страной его очень серьезно подготовили. Каждый ветеран Великой Отечественной войны и приравненные к ним категории были обследованы, посещены. Звучали сегодня поздравления всем ветеранам с Днем Победы, с прохождением наших курсантов, воинских подразделений, с благодарностью за этот день, за этот мир, за этот шаг, который они сделали в борьбе с нацизмом. Я очень горжусь, что могу принять участие в таком митинге, тем самым удостоив память дедам и прадедам, которые положили свою жизнь за наше мирное небо. Мы очень гордимся этим и, конечно, чтим. Конечно, такие мероприятия очень важны, особенно в наше время. И действительно важно, чтобы молодежь посещала их и понимала, для чего это нужно.
Мерапрыемства працягнулі каля легендарнага танка Т-34, памятнага знака ахвярам геноциду беларускага народа і помніка маршала перамогі Константина Рокоссовскага. Удзельнікі цырымоніі склалі вянкі і кветкі і ушанавалі герояў хвілінай маўчання. У меня дедушка воевал, бабушка была тружеником тыла. В этот день, в этот праздник, он для всех был не только большим событием, но и днем большой печали. И в этот день очень мало говорили о войне, очень много говорили о мире. Очень хорошо, что проводят такие мероприятия накануне 9 мая и 9 мая в праздник, для того, чтобы молодые люди, которые смотрят на это, понимали, что такое победа и какими усилиями она далась нашему народу. У ліку прысутных прадстаўнікі ўлады, воінскіх падраздзяленняў, працоўных калектываў, грамадскіх аб'яднанняў, моладзь. Усе прыйшлі аддаць даніну павагі героям. Скрозь дзесяцігоддзі удзячныя нашчадкі працягваюць несці вахту памяці, даказваючы, што ніхто не забыты і нішто не забыта. Пад вокнамі герояў парад удзячных нашчадкаў. У Гомелі прадстаўнікі ўлады павіншавалі ветэранаў Вялікай айчыннай вайны са святам перамогі. Кожны з франтавікоў ужо перасягнуў векавы рубеж. Нягледзячы на шаноўны ўзрост, героі захоўваюць бадзёрасць духу. У дэталях памятаюць падзеі ваенных гадоў і дзеляцца вопытам з моладдзю. Падрабязнасці далей у сюжэце. Наступны святочны візіт да танкіста. Сергей Філімонаў уступіў у Чырвоную армію ў 1943-м. Пасля засваення прафесіі механіка-вадзіцеля пайшоў на фронт. Удзельнічаў у аперацыі «Баграцыён» і акружэнні нямецкай групоўкі ў Прыбалтыцы. Ветэран захапляецца чытаннем, а таму ў падарунак ад старшыні аблвыканкама Івана Крупко серыя кніг аб вызваленні Гомеля. Лучший подарок для него – это книга. Новая, интересная. Единственное, что, конечно, он любит историю про войну, про вот то время, когда он был молодым, жил, когда он был современником событий. Каждый праздник, каждый маленький праздник всегда приходят, всегда поздравляют лично. И химзавод очень большое внимание каждый раз проявляет. И Беларусь внимание проявляет. Школьники тоже постоянно. Никогда нельзя забывать, какой ценой нам далась эта победа. И новое поколение не должно забыть, за что сражались наши деды и прадеды. День Победы – это тот праздник, который нужно пронести через века, через поколения, через столетия. У гонар 81-й гадавіны Вялікай перамогі перад домам франтавіка правялі рэпетыцыю святочнага парада. Прадстаўнікі ўлады і моладзь падзякавалі ветэрану за мірнае неба. Памятае фронтавыя вершы, даглядае градкі і захапляецца маляваннем. За плячыма жыццярадаснага Аляксея Галавацкага цэлы век і адна вялікая перамога. Яшчэ школьнікам ён уступіў у партызаны, працягнуў баявы шлях кулямётчыкам і дайшоў да самага Берліна. Сёння ветэран з энтузіязмам рыхтуецца да параду і стоячы сустракае журналістаў. Расписался я в Берлине 2 мая, пошли дальше до Эльбы. 9 мая я встречал на Эльбе. Но поскольку я уже молодой, 5 лет пришлось служить в Германии, в группе оккупационных войск в Германии, где образовался 17 июля 50-го года. Надо было поставить на свое место, обучить ребят на свое место, потому что холодная война была тяжело, очень тяжело. Будьте достойны этой поколения, этой победы. Будьте достойны. У двары дома ветэрану падрыхтавалі сюрпрыз. Пад рэпертуар ваенных гадоў школьнікі і ліцэісты правялі парад і спелі «Катюшу». Букеты, шчырыя словы падзякі ў адрас пераможца ад памочніка прэзідэнта інспектара па Гомельскай вобласці Руслана Пархамовіча. Разрешите вас поздравить. Працаўніка тылу Васіля Федарэнку наведаў старшыня гарвыканкама Уладзімір Прывалаў. Разам з мэрам прысутныя праспявалі самую урачыстую са святочных кампазіцый пад назвай «Дзень перамогі». Праздник это очень большой. Перестала, как говорят, проливаться кровь
Это большая победа, как бы, всего народа. Я молодежи пожелаю сначала крепкого здоровья, любить родину и защищать ее. Для ветэранаў лічбы ў паспарце не перашкода. Яны сустракаюць свята ў страі і ў выдатным настроі. Галоўны сакрэт даўгалецця гомельскіх герояў у невычэрпным аптымізме і жывой памяці аб вялікім подзвігу, якую яны захоўваюць ужо больш за стагоддзе. Алеся Федарцова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вороги их называли ночными ведьмами, свои небесными ластовками. О подвигах военных летчиц писали оповести и сдымали фильмы. У их лику была и наша гомельчанка, крылатая легенда Галина Дакутович. Герои Великой Перамоги протягивают жить не только на сторонках школьных подручников. Городские улады некалькі гадоў таму распарадзіліся пачаць архітэктурна-патрыятычны проект, дзякуючы якому на фасадах домов з'явіліся памятныя муралы, некаторыя нават знаходзяцца на імянных вуліцах. Ірына Драбышэўская побывала на одной из их и трапила у историю. Вось гэта вуліца, вось гэты дом, чый жа вобраз на ім. Гомельская вуліца Дакутовіча адносна недаўна здабыла новы воблік. Даведацца пра героя больш можна праз QR-код. Іх, как правило, размяшчаюць таксама побач з муралом. Мне кажется, это очень важно, особенно в преддверии 9 мая. Мне интересно, что у вас такой репортаж. Скажем так, в обычной жизни увидеть, вспомнить, даже немножко прочувствовать, какие все-таки были тяжелые условия, как нам с вами везет на нашем настоящем, что у нас как бы мирное небо над головой, не нужно делать таких подвигов. Подвигаў здзяйсняць, на шчасце, нам не трэба, але памятаць пра іх важна. Лічаць у Гомельскім абласным музеі ваеннай славы. Мясцовыя лакацыі ў любы момант гатовы забяспечыць невялікую тэлепартацыю ў ваенныя гады. Галина Дакутович – это наша гомельчанка урожденная, причем она закончила здесь школу комментарно, и вообще она с детства грезила небом. Галина Дакутович, перш чым стаць лётчыцай, стала першай гомельскай парашутысткай. Прыклад для сябровак стаў захапляльным, так быў створаны жаночы авіяцыйны полк. В то время формировалось 3 женских полка, вот первый 588-й женский авиационный полк. Задача, они в экипаже, пилот управлял самолетом, штурман занимался бомбометанием. В принципе, это были ночные бомбардировщики, они совершали по 15-16 боевых вылетов за ночь. Бомбы весили до 90 килограмм. Драўляны каркас, абабіты фанерай, адчыненая кабіна, практычна самалёт-кабрыялет. Тэхніка не абараняла ад моцнага ветру і прызначалася для нізкіх палётаў у начны час. Немцы нашых лётчыц называлі начнымі ведьмамі, савецкія ж салдаты ласкава небесными ластаўкамі. Ну и были такие моменты, что девушки, желая больше нанести ущерб врагу, они иногда оставляли свои парашюты. Парашют весил до 40 килограмм. Желание нанести максимальный урон противнику двигал к тому, что они на это шли. И вот, к сожалению, так сложилось, что 1 августа 1943 года в одном ночном бою погибло 4 экипажа девушек, в том числе и экипаж Галины Дакутович. Это были самые большие потери полка за всю войну. Военная лётчыца Галина Дакутович аддала сваё жыццё дзеля перамогі ў самым росквіце гадоў. Ёй было усяго 22. Ірына Драбышэўская, Александр Шведаков, тэлерадыёкампанія «Гомель». Экватор переадолены. На Гомельшыне засеяна амаль 140 тысяч гектараў кукурузы. У гаспадарцы Камсамольск Рэчыцкага района культура стратэгічна важная для забеспячэння харчовай бяспекі. Галоўная мэта сельгаспрадпрыемства – яшчэ больш умацаваць кармавую базу для пагалоўя. Дапамагае ў гэтым маштабнае тэхнічнае абнаўленне. Зараз на палях працуе абсалютна новая тэхніка, атрыманая пры падтрымцы дзяржавы. Сучасны трактор, магутная сеялка і культыватор. В хозяйстве техника обновляется. В этом году дали 4 единицы. У нас уже все настроено. Кукурузу все ложится красиво, сеялка, спасибо, новая, все хорошо, все супер, красиво, все сеет как положено. У гаспадарцы робяць стаўку на насенне айчыннай селекцыі. Зараз асноўныя сілы кінутыя на збожжавую групу. Умовы працы лёгкімі не назавеш. Мясцовыя глебы пясчаныя з невысокім балам урадлівасці. Аднак гэта не перашкаджае аграрыям нарыхтоўваць 1,5-гадовы запас кармоў. Сакрэт высокай прадуктыўнасці просты. У глебу своечасова уносяць неабходныя вадкія азотныя і арганічныя ўдабрэнні. Я думаю, что
в этом году мы увеличим заготовку сенажа, потому что, ну, будем так говорить, задел есть. Мы уже посеяли порядка 400 гектар однолетних культур в смесях, овес с горохом зернобобовых посеяли, чтобы положить качественные корма и вовремя подготовить площади. Усяго ў Рэчыцкім раёне пад кукурузу адвялі больш за 20 тысяч гектараў. Разам у імя гуманнасці у Беларусі сёння адзначаюць Дзень Чырвонага крыжа і Чырвонага паўмесяца. Дзякуючы членам гуманітарнай арганізацыі, штогод дапамогу атрымліваюць сотні тысяч беларусаў. У Дзень Чырвонага крыжа і Чырвонага паўмесяца традыцыйна праходзяць карысныя мерапрыемствы. У Гомелі тэматычныя чырвоныя лакацыі прадставілі ўсе раёны. Да прыкладу, у цэнтры горада выпадковыя прахожыя сталі сведкамі моладзевага флэшмобу. Мы хотим, чтобы как можно больше людей узнали о деятельности Красного Креста и присоединялись к нашему такому благородному, такому красивому движению по оказанию помощи людям, которые в этом нуждаются. Когда мы знакомимся с первой помощью, конечно, это очень большое направление, и мы готовим и проводим и 8-часовые, и 16-часовые курсы. А здесь у нас цель познакомить с тем, что у нас такое направление есть, и кто будет заинтересован пройти более углубленно эти обучения, то придут уже к нам в районные организации или в учебный центр и смогут получить навыки оказания первой помощи. На карысных локациях можно было атрымаць выратавальныя навыки и самостойно паспрабаваць их применить на манекенах. Я никогда не умел налаживать правильно жгут. Тут мне показали, объяснили, как налаживать, сколько времени его нужно держать. Научился останавливать сильное кровотечение. Мало ли, какие бывают ситуации, первую помощь оказать надо уметь. Традыцыйна 8 мая стартуе месячнік Чырвонага крыжа. До 1 чэрвеня валанцёры і актывісты правядуць па ўсёй краіне выставы, дабрачынныя кампаніі і лекцыі. Усе жадаючыя змогуць больш даведацца пра дзейнасць гуманітарнай арганізацыі і стаць яе валанцёрамі. Секунды, якія вырашаюць усё. Акцыя «Запусці сэрца» выйшла на фінішную прамую. У Гомельскім дзяржаўным медыцынскім універсітэце падвялі вынікі рэспубліканскай акцыі «Запусці сэрца». За 7 субот больш за 1000 дзесяцікласнікаў з 30 школ рэгіёна асвоілі навыкі сардэчна-лёгачнай рэанімацыі. Акцыя для Гомельшчыны традыцыйная. Другую вясну запар навучэнцы мяняюць школьныя парты на трэнажоры-сімулятары, каб навучыцца ратаваць жыцці. Спачатку тэорыя, затым практыка. Непрамы масаж і штучнае дыханне. Асаблівы упор на навучэнцаў профільных медклассаў. Данная акция межведомственная проводится уже второй раз. И вы знаете, с каждым годом я могу отметить, что она обретает все больше популярности среди школьников. Вы знаете, для меня, как для ректора медицинского университета, очень важно, чтобы все наши граждане умели оказывать базовую сердечно-легочную реанимацию и смогли оказать помощь в экстренной ситуации. Мы очень рады видеть наших школьников, которые поистине с горящими глазами, с любопытством и с усердием перенимали эти навыки от наших опытных преподавателей и от студентов-волонтеров. Фінал рэспубліканскай акцыі «Запусці сэрца» пройдзе 15 мая ў Мінску. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Анна Кустачева. Здравствуйте. Накануне вечером сотрудники ОСВОД нашли в реке Днепр тело женщины. Инцидент произошел в Речице. Погибшая женщина 1952 года рождения. Подробности происшествия устанавливаются. За прошедшие сутки на Гомельщине произошло несколько пожаров. Первый в Лельчинском районе. Горело неэксплуатируемое здание, есть пострадавшие. Пожар зарегистрирован в деревне Синицкое поле. До прибытия подразделения МЧС в ходе самостоятельного тушения пострадал мужчина. Его госпитализировали. В результате пожара уничтожена кровля, потолочное перекрытие и имущество в здании. Причина происшествия устанавливается. Уважаемые зрители, будьте внимательны в обращении с огнем. В случае пожара не паникуйте. Незамедлительно вызовите спасателей по телефону 112, выведите людей, плотно закройте окна, двери и покиньте здание. Помните, ваша безопасность в ваших руках.
Еще один инцидент произошел также в Лельчицком районе. В дежурную часть поступило сообщение о пожаре в квартире трехэтажного многоквартирного жилого дома по улице Советской. В результате повреждено имущество в кухне. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Не обошлось и без ДТП. Оно произошло в Гомельском районе. 67-летний водитель автомобиля Nissan, двигаясь по автодороге H4103 Сосновка-Абакумы, на 3-м километре совершил наезд на 36-летнего велосипедиста, который двигался по краю проезжей части дороги. В результате происшествия велосипедист с травмами госпитализирован. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Анна Кустачева, благодарю за внимание. Защитник Дмитрий Коробов покинул «Металлург». Срок соглашения игрока с клубом подошел к концу. Коробов присоединился к «Волкам» в ходе прошедшего сезона. В 14 матчах защитник набрал 1 очко при 9 минутах штрафа и показатели полезности -4. Коробов трижды становился чемпионом Беларуси, дважды в форме «Металлурга». Всего за команду из Жлобина за 3 сезона провел 47 матчей. А вот на тренерском мостике «Металлурга» пополнение. К команде присоединился Игорь Руф. Специалист стоял у истоков Жлобинской хоккейной школы, где работал с момента ее основания в 2006 году. Помимо этого, на протяжении 3 сезонов возглавлял фарм-клуб «Металлурга», а также трудился на должности ассистента. В 2023 году «Белсталь» под его руководством стала бронзовым призером высшей лиги. Тимофей Симоненко признан лучшим в чемпионате Беларуси по футболу в апреле этого года. Нападающий Гомеля и молодежной сборной от матча к матчу проявлял себя все лучше. За 2-й месяц весны он нанес 7 ударов в створ соперника, 4-жды заставлял на себе фалить, сделал 8 подборов и, главное, оформил 5+1 по системе гол плюс пас. Великолепный перформанс Галиадора и заслуженное звание лучшего игрока апреля в высшей лиге, поясняет сайт Белорусской Федерации футбола. Гомель снова примет финал 4 детско-юношеской баскетбольной лиги. В этот раз за чемпионский титул будут соревноваться юноши 2010-2011 годов рождения. Команда с Дюшор Гомельского областного клуба по игровым видам спорта сразится за главный трофей с командами из Орши, Витебска и Гродно. Соревнования пройдут с 12 по 14 мая по адресу город Гомель, улица Богдана Хмельницкого, 118А.